прийшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати в дом, розкажи нам знову, що. А знову є історію, бачу засяє здів. Для малих бобров і для всіх сябров, будь бобер, а побіді. Что тут у вас? Мы берем ее в баллон! Это бобер спинник, я боюсь! На нас напали! О, пираты! Сдавайтесь! Ай-ой, страшная вы пара! Я дома, сдавайтесь! Сдавайтесь! Мне страшно, кто это бобер? Яна прикидывается, ты ж ведаешь. Так, яна просто хачек, а тата бобер расповел нам историю. Пиратскую? Так, ура! Так, ура! Не, не про пирата, историю про малого хлопчика. Як наконт гэтай? Называецца яна «Ліхаманкавы кашмар». Аднойчы зранку Артур прачнуўся і адчуў сябе вельмі дзіўна. О, не, мой пакой калываецца. Яму здавалася, што яго ложак адарваўся ад падлогі ды калыхаўся, нібы на грэбні хвалі. Дыван выглядаў як бурнае мора, а заслон як ветразі карабля. О, у меня начинается морская хвороба. Чому я начал не у моря? Я чуваю пах апельсинов. Яму рабілася ўсё цяплей і цяплей там у моры. Відаць, мы побач з трапічным востравам. Мяне можна выціскаць як губку. Ой, у мяне баліць усё тело, як бы ўначы нехта прыйшоў, пабіў мяне. Прама ў галаву, біль! Я покажу вам. Твоя голова недостатково худее, а як на конт приемного звона в ушах. А теперь поноси. Один из них спробуй задушить меня. Не могу чем дыхать. Отпусти меня, паскудный старый пират. Это пах апельсинов. Ён ударил мяне подушкой. Принамсі ўнутры гэтага іглу я у бяспецы. Раптам мне стало холодно. Что такое? Белый медведь с вялізнымі вострымі зубами. Ён такі вялікі, як лядоўня. Артурава сэрца і кабілася вельмі хутка. Ён спрабаваў утрымацца на ледяным схіле, але не змог і паляцеў уніз, як камень, што трапіў у лавіну. Ён ідзе, каб з'есці мяне на абед! Але рука на яго ілбе была мяккай і халоднай, і пахла апельсінамі. Артур, что сдавилось? Мама, осторожно! Ты не ведаешь, какая страшная небеспека тебе погрожает! Не паникуй, добро, а я за тобой медведь, еще пираты да лавина! Милый у тебя лихоманка, как снизить температуру я принесла тебе... апельсиновую горбату. Так скончылася гісторыя Артура, яго кашмара. Тата бабёр, у Артура была вельмі-вельмі высокая гарачка. Так, калі ён бачыў белага медведя. Яму было вельмі холадна. І вельмі горача. Яму хацелася піць, як і мне. Хочаш апельсінавага соку? Так!
Як завсёды, тата Бабёр сам здагадаўся. Гэта выдатная ягоная рыса. Добрая рыса таты Бабра. Ён умее рабіць смачныя пірагі. Нядрэнна было б узяць сабой парачка. Каб занесці на крыгу? Гэта так само, як Артур. Але вы абодва спалохаеце сябе на канядзведзе. Толькі не мы. Мы вельмі смелыя. Вялікія падарожнікі, як мы нічога не баяцца. Яны ідуць туды, куды хочуць. Нават на другі бок нашай выспы? Так, нават на другі бок. Гэй, тата Бабёр, можна нам пайсці на другі бок выспы? Можна нам узяць з сабой наш апельсіновы сок? Так, вядома ж, я спакую ваш правіянт, каб мы маглі зладзіць пікнік на тым баку выспы, як падарожнікі. Файна! Я возьму бінокль. А я фіялетавыя боты. Я пайду пашукаю мой капялюш падарожніка. Мы хотели б сёння пайсці, каб ты ведала. Добра, я готова. Там-парам. Ты бярэш шлёп. Прынцам. Анягош, бо я прыгожая прынцэса. Гэта нагадала мне пра адну гісторыю вясельную. Да красуй адзіна. Які я фарсісты паўзу. Гэта гісторыя пра паўзуна Уорта. Дзе ж я паклаў мой матылёк? Які гармідар, нехта павінен тут прыбраць. Думаю, ён пад ложкам, клянуся. Я пакіну яго тут. Гляньце на гадзіннік. Эўрыка, мой гальштук. Шыкоўна. Глянь, бяскрылыя прыйшлі. Гэта Адрыян, ягоны бацька. Пайшлі ў грыбы. Значыць, сёння нядзеля. А вось Уорт ідзе. Ён, як паводле графіка, ідзе наведаць прыгажуню жабу Крокет. Як заўжды, ён будзе прасіць яе рукі. Як кожную нядзелю яна яму адмовіць, і ён пойдзе журыцца дамоў да сваёй старой вярбы. Заўсёды адно і тое ж, але ён не здаецца. Гэй, Уорт, асцярожна! Тут мноства бяскрылых. Вы маеце на ўвазе беспрапончатаногіх? Я не турбуюся. Поспеху, Уорт! Які мілы паўзунчык. Можна я возьму яго дадому, і ён будзе жыць у маім пакоі? Не, сынку. Чаму? Паўзуны – гэта рапухі, пакрытыя плямамі ды жудаснымі бародаўкамі. Больш за тое, яны разносяць вірус тым нукту сінусіт. Вялізны прыщ на маім носе сышоў, і сёння яна скажа так. Мы пабярэмся, і ў нас будзе вялікая сям'я фігурыстых апалонікаў або жабак. Ах, які з мяне жабі прыгажун! Ажно прыемна глянуць. Тата, глянь! Я заўсёды хацеў амфібію. Можна я яе вазьму? Калі ласка. Жаба-амфібія – барометр сям'і. Гэта падгрупа назіральнікаў надвор'я. Скачучы па лесвіцы, яны могуць прадказваць надвор'я. Я мушу яе ўзяць. Ну, каб ведаць, калі надзяваць світар. Бяры, але спачатку ж трэба яе злавіць. Я падкрадуся ззаду, а ты спераду. Жабка, дзе ты? Малайчына, будзеш сапраўдным паляўнічым, як твой бацька. А цяпер дадому на абед. Сёння мой шчаслівы дзень. Мая мілая Крокет, прыйшоў твой Уорт. Дзе яна? Яна заўсёды тут была, каб павітаць мяне далікатнымі словамі кахання. А вось і мой стракаты вар'ят, кажа яна з хітрай усмешкай. Сляды беспрапончатаногіх, і ані следу маёй мілай Крокет. Безлускаваты іх было двое, схапілі жывёлу, якая ім спадабалася, яны забралі твою сяброўку. Праўда, Карп? Праўда, аднак яны думаюць, што не зрабілі нічога дрэннага. Я вызвалю яе. Удачы, Уорт. Хоць я казала табе шмат разоў, што ты павінен быць з Уартэлы, а не з Крокет. Дзе вас насіла? Мяркую, мы страцілі пачуццё часу. Эдрэн, дай мне гэтую торбу. Абодва ідзіце, вымыйце рукі.
Яны стратили почуццё часу, так я и поверила. Ползун идзе на ратунак, дрыжыце ўсе! Что за вар'яцтва? Яны пасадзілі яе ў слоік. Гэтага я і баяўся, я мушу вызваліць яе. Ох, мілы, як добра, што ты тут. Не час на размовы, узыдзі па лесвіцы, а я паспрабую перакуліць слоік. А жаніся со мной, мой герой? Не, Крокет, ты хочаш выйсці за мяне, бо я выратаваў цябе. Арапуха Уартэла кахае мяне такім, які я ёсць. Уарт, усе чакаюць нашага шлюбу, яны нас проста не зразумеюць. Ну забудь пра сваю прышчавую сяброўку, бяры мяне! Яна мяне кахае, а ты проста ўдзячная. Ну як хочаш, ты хам. А я вяртаюся ў маю сажалку, дзе я запэўніваю цябе, у мяне не будзе недахопу жаніхоў. Уартэла! Так, пэўна, лепш. Твоёй жабцы будзе лепш у лесе. Дарэчы, нічога яна пра надвор'е не ведае. Увага, ползуны, спадар і спадарыня Уорт з гонарам абвяшчаюць пра нераст 5 малых апалонікаў. Вось яны! Плямка, грудка, пухір, пялюх і прамень! Вось і канец. А што здарылася з беднай Крокет? Я ўпэўнены, яна знайшла ідэальную пару. А што гэта значыць? Што яна знайшла сабе некага, хто ідэальна да яе пасуе. Хадзе мы пашукаем жабак, добра? Мы ідзем, жабкі! Мы ідзем, жабкі! Сата наш носіць шмат такіх гісторыяў пра запас. Пад сваім вялізным парасонам зноў збярэ ён нас. На гары ці пад гарой мы навкол яго сядзім. Для малых баброў і для ўсіх сяброў будь бабёр, а павядзім.